Добрый вечер, шановные сябры. Мне сегодня пашчасціла непасрэдна павіншаваць Леаніда з днём народзінаў, таму што хоць працэс закрыты, але калі зайсці ў суд і дачакацца моманту, калі Леаніда заводзяць у залю, то ёсць там некалькі секунд, можа хвіліна, падчас якой можна пабачыць Леаніда і можна прывітацца з Леанідам. Вось сёння я з ім прывітаўся, дакладней ён са мной спачатку прывітаўся, сказаў прывітанне Васілій, я яму адказаў прывітанне Леанід, віншую з днём народзінаў. На вялікі жаль, потым у зале ўжо немажліва зайсці, але тым не менш для мяне было прынцыпова менавіта сёння пабачыць Леаніда. Гэта, дарэчы, ўжо трэці раз, калі я пабачыў у судзе Леаніда за гэты амаль што месяц, які працягваецца працэс. І насамрэч гэта таго каштуе, каб была падтрымка у Леаніда, каб ён адчуваў, што мы неабыякавыя людзі. У мінулую пятніцу, дарэчы, таксама атрымалася зайсці ў суд і бачыць, як Леанід праходзіць па калідоры, таксама павітацца. Пагэтаму Леаніда з днём народзінаў, Леаніда з юбілеем. На вялікі жаль, вось гэты юбілей не зусім так праходзіць, як хацелася б. Мы звычайна тут на Палескай святкавалі. Леанід нас запрашаў іншых сваіх сяброў і калег для таго, каб можна было ў кампаніі адзначыць яго дзень народзінаў, адзначыць яго свята. І гэта заўсёды было даволі так атмасферна, цікава, і было шмат пажаданняў, і было шмат нейкіх разважанняў, нейкіх размоў. Што тычыцца праваабарончай дзейнасці Леаніда, то яна вельмі насычаная. Старт быў дадзены, відаць, у 2001 годзе, калі Леанід пачаў супрацоўнічаць, уліўся ў дэмакратычны рух Гомельшчыны. Ён упершыню тады ўдзельнічаў у кампаніі назірання, но пасля гэтага стала працаваць спачатку ў грамадзянскіх ініцыятывах, потым у прававой ініцыятыве. І адным з першых накірункаў быў нацэлены на камітэт АН па правах чалавека. Калі ліквідавалі грамадзянскія ініцыятывы, гэта была першая скарга з Гомеля, якая была зарэгістравана і па якой камітэт прызнаў парушэнне права на свабоду асацыяцый. Вось гэты накірунак стаў адным з галоўных у дзейнасці Леаніда. На сённяшні дзень больш ужо за 40 скаргаў, якія прызнаныя, у якіх было зафіксаванае парушэнне, і камітэт прызнаў, так, ёсць такое парушэнне. Некалькі дзесяткаў тых скаргаў, якія зарэгістраваныя, але яшчэ не было разгляду. І даволі шмат скаргаў, якія чакаюць сваёй рэгістрацыі. Шмат хто з прысутных таксама звяртаўся да Леаніда, альбо Леанід звяртаўся і прапаноўваў, каб былі зроблены нейкія крокі, пройдзены нейкія этапы, пасля якіх можна звяртацца ў камітэт. І гэта было вельмі важна. І зараз, калі я атрымліваю ад Леаніда лісты, а вось па апошніх падліках у мяне ўжо 62 лісты ад Леаніда, які ён напісаў з СІЗА, то ён даволі часта звяртаецца і задае пытанне, а як там скаргі, а ці прыходзілі рэгістрацыі, а ці
трэба пісаць каментары, ну і звяртаецца з просьбай, каб гэта праца ўсё ж такі не запаволілася, каб людзі працягвалі выкарыстоўваць гэты механізм міжнародны, ну і каб мы на Палескай дапамагалі ў гэтай працы. Яшчэ адзін накірунак – гэта дапамога працоўным. Леонид доўгі час з'яўляўся прававым інспектарам прафсаюзу РЭП, і, безумоўна, гэты накірунак быў таксама даволі паспяховы, таму што да 2020 года працоўныя спрэчкі ў Беларусі былі больш ліберальныя, стаўленне было больш ліберальна. У Беларусі, калі браць дзейнасць судоў, то ёсць накірункі, ёсць катэгорыі спраў, дзе хоць там галавой разбі сценку, нічога не атрымаецца. Усё роўна яны вынесуць тое, што патрэбна уладам. У працоўных спрэчках, па працоўных пытаннях можна было аднавіцца на працы. Працаваў больш-менш, працаваў закон. Вось ён перастаў працаваць у гэтай сферы ў 2020 годзе, калі пазвальнялі людзей за удзел у пратэстах, за тое, што яны выказалі сваю грамадзянскую пазіцыю, і ўжо куды не грукаліся, у які суды не звярталіся, ўсё было безвынікова. А да 2020 года тут яшчэ можна было атрымаць станоўчы вынік, і ў Леаніда насамрэч было даволі шмат спраў, якія ён давёў да суду, па якіх ён атрымаў перамогу. Пагэтаму таксама гэта прыцягвала ўвагу да Леаніда, таму што вакол там звычайная інфармацыя не атрымалася, звярнуліся ў суд, скасавалі, не пацвердзілі, а тут па працоўных спрэчках усё ж такі былі перамогі, рэальныя перамогі, і людзі, можна назваць некалькі прозвішчаў, хто альбо нейкую кампенсацыю атрымаў за тое, што траўма была на вытворчасці, альбо тыя людзі, якія аднавіліся на працы. Не заўсёды потым яны паспяхова працавалі, таму што ад кіраўніцтва яшчэ шмат што залежыць. Але тым не менш такія вынікі былі. Ну і, безумоўна, прыём, юрыдычная прыёмная, безумоўна, праваабарончая такая штодзённая праца, якая Леаніду падабалася і падабаецца, і тут таксама былі вынікі, і ўсё гэта было ўзаемазвязана. Пагэтаму, так, мы усе ведаем, чым займаўся Леанід, але не заўсёды там уяўлялі, якія вынікі і якія накірункі яго дзейнасці. Вось, кажучы пра месца Леаніда ў праваабарончым руху, трэба падкрэсліць, што гэта не рэгіянальны праваабаронца, не актывіст, гэта беларускі праваабаронца. Ён адзін з нешматлікіх беларусаў, хто атрымаў французскую прэмію, праваабарончую прэмію ў 2018 годзе. І акрамя гэтага ён з'яўляецца праваабаронцам года ў Беларусі. Гэта ўзнагарода, якая штогод перадаецца или вызначаецца не нехта з праваабаронцаў, і праваабарончыя арганізацыі вызначаюць, хто ў гэтым годзе заслугоўвае такога ганаровага звання і можа быць названым праваабаронцам года. І сама па сабе дзейнасць Леаніда не замыкалася, не замыкаецца толькі на
на Гомельшчыне. Можна ўзгадаць вось гэтую справу з Папчэні, калі дзяўчынка на школьных працах загінула, калі са школы дзяцей адправілі дапамагаць у сельскую гаспадарку. Ну і там адбылася такая трагедыя. І гэта іншая вобласць, але тым не менш Леонид узяўся за гэтую справу. Яму важна было давесці да нейкага завяршэння. Ну і справа калі памятаеце, у вайсковай частцы пад Барысавам Печы таксама здарылася трагедыя. Ну, гэтай справай даволі актыўна займаўся Леонид, і тут таксама не было прывязкі к нейкай геаграфіі. Можна ўзгадаць яшчэ некалькі такіх спраў, калі Леонид ездзіў у іншыя рэгіёны, у іншыя вобласці, абласныя цэнтры, каб нешта зрабіць. Ну, гэта, дарэчы, такія якасці, якія адрозніваюць Леонида, і у всялякім выпадку я ў тым ліку зайздросціў. Гэта працаздольнасць, вялікая працаздольнасць, і гэта гатоўнасць брацца за тыя справы, якія складаныя, якія яшчэ мала знаёмыя, але тым не менш гэта не спыняла і не спыняе Леонида. Ну, я спадзяюся, што сённяшні юбілей гэта такі пераходны, таму што будуць яшчэ больш значныя і іншыя юбілеі у Леонида. Мы зможам адзначыць не толькі на Палескай, а лічу больш шырокім такім фармаце гэтай юбілея, павіншаваць Леонида. І тое, што ён па выбару лёсу зараз нясе гэты крыж за пераўтварэнне, за дэмакратыю Беларусі, гэта будзе зараз ацэнена, і гэта будзе ацэнена. І я лічу, што у хуткім часе ўсё гэта скончыцца, увесь гэты змрочны час прыйдзе да свайго лагічнага завяршэння, таму што інакш не можа быць. І тады у нас віншаванні з днём народзінаў не будуць больш нагадваць пажаданне выйсці на волю, не будуць нагадваць проста нейкія ўспаміны, а будуць сапраўдным такім святам, дзе галоўны герой у цэнтры увагі і прысутнічае асабіста, а не неяк завочна.